Са з'яўленнем навін пра новы ўчастку Dragon Age, бы грыбы пасля дажджу сталі з'яўляцца каментары кшталту «Вось, спаганілі павестачкай нармальную серыю, было ж файна без гэтага ўсяго». Давайте разбірацца, што не так з гэтым тейкам. Не так усё проста. Вядома, першая рэакцыя на такія каментары людзей, якія сачылі за сюжэтам у Dragon Age, увогуле гулялі. І праўда, тэмы ксенафобіі, сексізму і правоў чалавека, і тым больш рэпрэзентацыя ЛГБТК-плюс людзей, гэта важная частка яшчэ першай часткі, то бок Origins. У гульні даследуюцца тэмы сацыяльнай нероўнасці, сексізму, і некаторыя гісторыі проста літаральна стартуюць гэтага. Плюс сярод кампаньёнаў у першай частцы ёсць прынамсі два бісексуальныя персанажы. Кшталту, ну, як можна гэта прагледзець? Але, магчыма, у мне ёсць адказ на гэтае пытанне. Калі мы выкраслім з каментароў тых, хто сапраўды не гуляў у аніводну з гульняў серыі і проста накідвае гаўно на вентылятар, сярод тых, хто піша такія саркастычныя каментары пра павестку, сапраўды могуць быць людзі, якія любяць гэтую серыю. І гэтыя людзі рэальна маглі гуляць у гульню, але ім падабаецца выключна баёўка, і яны гулялі менавіта дзеля таго, каб крушыць орды спараджэнняў цемры. Магчыма, гэтыя ж людзі скіпалі сюжэт, таму для іх галоўнае ў гульні гэта баёўка і прывабныя пані. Але сярод тых, хто можа пісаць такія каментары, я думаю, сапраўды ёсць людзі, якія сачылі за сюжэтам. Але пры гэтым не ўбачылі нічога звязанага з павестачкай, то бок з правамі чалавека і рэпрэзентацыяй ЛГБТК-плюс людзей. Але як такое можа быць? Давайце я вам патлумачу. Калі коратка, то гэта можа быць звязана з тым, як працуе геймдызайн. Разгорнуты адказ на гэтае пытанне можа даць відэаэсэ на ютубе «Як бісексуальнасць змяніла гульні». Я распавяду тезісна і на прыкладах Dragon Age. Квір-контент у AAA-праектах дужых вельмі часта апцыянальны. То бок, напрыклад, гулец можа прайсці гульню цалкам і звяртаць увагу на сюжэт, але пры гэтым нават не заўважыць, што падобны контент у гульні быў. Напрыклад, Dragon Age 2 я праходзіла за жанчыну, і я рамансіла Андерса. Пры такім праходжанні я нават не атрымала інфармацыю пра тое, што Андерс насамрэч бісексуальны, то бок ягоны сябра Карл, якога мы ратуем падчас ягонай персанальнай місіі, насамрэч быў ягоным палюбоўнікам. Гэту інфармацыю можна атрымаць толькі, калі ты гуляеш за мужчыну, калі ты пры гэтым знаходзішся ў стасунках з Андерсам. І вось толькі тады ты даведаешся, што Андерс насамрэч не дужа гетэрасексуальны. Вось усё. Менавіта так працуе геймдызайн адносна квір-контэнту ў вялікай колькасці AAA гульняў. То бок, гейскі контэнт вам могуць не паказаць проста пра тое, як вы абіраеце. Тое самае і з Лілянай у першай частцы. Калі ты не ініцыіруеш рамантычныя стасункі з ёй, то можна нават і не здагадацца, што ты маеш такую опцыю. Тое самае тычыцца і пытання ў рэпрэзентацыі. Некаторыя з паказаных груповак, той жа трансмужчына Крэм з інквізіцыі, ён прадстаўлены настолькі завуалявана на пачатку, што калі ты не хочаш разбірацца там праз пэўны дыялог, то ты нават і не даведаешся, што гэта трансмужчына. Тое самае, напрыклад, ёсць і ў кіберпанку 2077. Не раз я сутыкалася з сітуацыяй, калі людзі здзіўляліся там падчас трэцяга свайго праходжання, заўважалі, што ў барменкі Клэр з Afterlife у яе на машыне ёсць транс-сцяжок. І яны такі, га, гэта транс-жанчына, так. І вось калі ты не звяртаеш увагі на такое, ты можеш нават не здагадацца. Ну і ніхто не адмяняе асаблівасцяў оптыкі. Тыя, хто шукаюць падобны контент, яго знойдуць. А тыя, хто актыўна не шукае падобны контент, можа на яго і не трапіць сам па сабе. Пры тым, што ёсць яшчэ і квірбейтынг, то бок з'ява, калі ёсць тыя ці іншыя намёкі на
такія стасункі, і калі ты не частка камьюніці, не шукаеш такі контент, то ты нават не заўважыш гэтыя намёкі ці палічыш, што гэта такія жарцікі. Напрыклад, у Origins ёсць не толькі вось бісексуальная Ліліяна, там таксама ёсць Зіўран, бісексуальны. У другой частцы ёсць Ізабелла, у трэцяй частцы, напрыклад, вось жалезны бык. Але гэтыя персанажы, якія вось ты адразу бачыш, што яны гатовы ўступіць у стасункі з персанажам любога полу, але іхняя гіперсексуальнасць гэта элемент гумару, комік-реліф у сюжэце, то бок ты можаш глядзець на Зіўрана, які прапаноўвае табе адразу зрабіць масаж, які цябе расслабіць, але пры гэтым ты разумееш, што гэта жарцік гумару, і калі ты гетэрасексуальны мужык, якому не трэба гэта ўсё, ты такі га-га-га, смешна. Тое самае з Ізабелла, якая па сюжэце можа пераспаць з кожным, тое самае з жалезным быком. Карацей, я думаю, вы зразумелі. То бок паза квір-оптыкай, то бок у гетэра-оптыцы, гэта падаецца, ну, такой непавестачнай рэпрэзентацыяй, таму што гэта жарт. Карацей, спадзяюся, што я вам патлумачыла, адкуль такія каментары. То бок, вся справа ў тым, як зроблены гульні дзеля таго, каб усім падабацца і дзеля таго, каб прадаць яе як мага большай колькасці людзей, як мага большай колькасці рэгіёнаў, асабліва калі ў рэгіёне да квір-людзей ставяцца вядома, гэта тычыцца сітуацыі, калі такія каментары сапраўды шчырыя, а не крамлябоцкія. Распавіце, калі ласка, ці было ў вас такое ў гульні, што вы заўважалі схаваны квір-кантэнт і ці сапраўды стала для вас адкрыццём тое, што ў гульнях такі кантэнт сапраўды прыхаваны ад усіх.